медыцынскае заканадаўства, закон аб ахове здароўя, ён падкрэслівае, што ёсць там такі адпаведны артыкул, які падкрэслівае, што людзі, якія знаходзяцца ў месцах пазбаўлення волі, гарантуецца аказанне медыцынскай дапамогі. Больш за тое, я па-іншаму гэта крыху скажу, ўсё заканадаўства, якое датычыцца крымінальна-выканаўчай сістэмы, асноўнае гэта крымінальна-выканаўчы кодэкс і гэтак далей, яны не ўтрымліваюць і не могуць, канешне, ўтрымліваць, калі цывілізаваная дзяржава не можа ўтрымліваць заканадаўства такіх пастулатаў, такіх палажэнняў, якія абмяжоўвалі медыцынскую дапамогу. І таму медыцынская дапамога ў месцах пазбаўлення волі, яна павінна быць на тым жа ўзроўні, што і ў дзяржаве. Што дыктуе, канешне, асаблівыя падыходы да яе арганізацыі, таму што, яшчэ раз падкрэсліваю, ёсць аб'ектыўныя праблемы ў любой пенітэнцыярнай сістэме, калі чалавек зняволены, ён не можа падняць тэлефонную трубку і выклікаць хуткую дапамогу для сябе. Гэта павінен зрабіць нехта, і зразумела, гэта патрабуе часу, гэта канвой патрэбны ці не патрэбны і шмат што яшчэ. І вось гэта вымагае прыняцця такіх, стварэння, распрацоўку і выканання адпаведных алгарытмаў, якія забяспечвалі вот это патрабаванне, выцякаючы з заканадаўства, патрабавання таго ж узроўня медыцынскай дапамогі, як і для людзей, якія знаходзяцца на волі. Наколькі гэта зроблена, як гэта зроблена, на жаль, больш тыя прыклады, пра якія мы з вами разважаем, гэта смерці зняволеных, а некаторыя, проста я вымушаны буду вярнуцца зараз да гэта балючых выпадкаў разважанняў канкрэтных, яны сведчаць, што не было зроблена, не тое, што ўсё належна, былі зроблены, мякка кажучы, памылкі, якія пацягнулі за сабой цяжкія наступствы. І калі гэтыя, я кажу зараз памылкі мякка, таму што я ж не суддзя і не магу казаць, што там злачынства, але яны патрабуюць свае праверкі, сваіх кантролю, і магчыма, могуць быць названыя і злачынствы. Вось давайте зараз, як я казаў, і вяртаюся, успомнім гэту трагічную падзею з Віктором Машуркам. Тады, як мы памятаем, следчы камітэт выклаў відэа, з якога я, аналізуючы гэта відэа, я лекар, які працаваў доўгі час у пенітэнцыярнай сістэме, што магу меркаваць, што дапамогу на тым жудасным відэа чалавек падае першы раз, там у гэтым кутку камеры, дзе туалет, відаць, што ён б'ецца галавой, потым яму нехта аказвае дапамогу. Дарэчы, нехта, мы не можам сцвярджаць, што это медык, хаця па той простай прычыне, што ён апрануты камуфляжную форму. Але ведаючы, маючы досвед, думаю, што это быў медык, і хутчэй за ўсё з майго пункту гледжання это быў фельчар. Гэта не дрэнна, не добра, што это фельчар. Фельчар можа, конечно, накладаць, рабіць перевязкі. Але фельчар, яго функцыянал, ён можа быць грамотным медыкам, але яго функцыянал такі, што ён не можа прымаць рашэнне за ўрача. А вось з майго пункту гледжання тая сітуацыя, яна проста вымагала і дыктавала, што адсоткава неабходнасць шпіталізацыі Вітольда і яго дадатковага абследавання, каб разабрацца з прычыны, чаму чалавек страціў прытомнасць да таго, што заваліўся і разбіў сабе галаву. То бок медыцынскі работнік абавязаны быў забраць Вітольда для абследавання. Наўрад ці гэта... хаця б у стацыянарнай медыцынскай часці, потым, каб разбіраліся лекар. Далей, другі эпізод, калі людзі прыходзяць уже да непрытомнага, што нам паказваюць. Гэта якраз наступства таго, што не было зроблена. Не былі зроблены належныя дзеянні. І калі казаў следчы камітэт пра тое, што выклікалі хуткую дапамогу, медыкі прыехалі, аказвалі рэанімацыйныя мерапрыемствы, хоць нагадаю, у відэароліку это чамусьці не паказваюць якраз ніякіх рэанімацыйных мерапрыемстваў. Але ладно, нават калі мы паверым на слово, што эфекта гэта не было, не нясло,
то бок відавочна, што прывяло да цяжкіх наступстваў. І тут, з майго пункту гледжання, мы можам казаць пра памылку вызначэння тактыкі дзеяння медыцынскай работы. Калі казаць пра другі такі трагічны жудасны выпадак, пра смерць Алеся Пушкіна у градзянскай турме, то з той інфармацыяй, падкрэсліваю, і першым выпадку, і ў другім, з той інфармацыяй, якой мы валодаем, інакш зразумела, што мы ж не можам нічого не придумаць, не дадумаць, але з той інфармацыяй, якой мы валодаем, для мяне, напрыклад, вытекае вывод, што была памылка з дыягназам, і замест таго, каб зразумець, што у Алеся Пушкіна з'явілася прападная язва, што вымагае неадкладнай хірургічнай аперацыі, то бок шпіталізацыі у хірургічны стацыянар адпаведны, яму прызначалі абязболіваючую і лячылі, хутчэй за ўсё, падобна на тое, што лячылі звычайны банальны радыкуліт. І, канешне, вот это абязболіваючыя, яны згладжвалі клінічную карціну, і ўжо тады гэта ускладняе выстаўленне дыягназу правільнага. Ну, але не буду я зараз паглыбляцца ў такія ўжо канкрэтна медыцынскія тэрміны і дзеянні. Просто скажу, што ў дадзеным выпадку з майго пункту гледжання была памылка ў дыягназу. І што тут яшчэ, вось, што тут характэрна для пенітэнцыярнай сістэмы? Калі чалавек у грамадстве, у грамадскай бальніцы тым больш знаходзіцца, то ёсць нашмат больш магчымасцяў. З дыягназамі могуць памыляцца ўсе медыкі, памыляюцца сваёй практыцы ўсе. Там часцей, радзей, ці прынамсі сумняваюцца ў дыягназе. Але ёсць для гэтага таксама механізмы, каб пазваць на дапамогу калегаў, прызначыць там кансіліум, запрасіць кансультанта, правесці дадатковае абследаванне. То пенітэнцыярныя, турэмныя медыкі, яны вельмі абмежаваныя ў гэтых сваіх магчымасцях. Як бы тэарэтычна гэта ўсё існуе, але на практыцы, на жаль, гэта ці не робіцца, ну, не робіцца, але не робіцца па якой прычыне. Ці медыкі самі там не хочуць, не могуць это зрабіць, спадзяюся, няма такого, што яны не хочуць, але вось ёсць перашкоды, ты, якія я ўжо згадываў, іншыя, якія, каб усе пералічваць, шмат часу патрабуе. А гэта прыводзіць да вось такіх цяжкіх наступстваў. І тут мы зноў-такі вяртаемся, я могу сказаць, што вось той алгарытм, пра які я казаў, які павінен быць распрацаваны, адпрацаваны, і я б сказаў, нават пакладзены на паперу, алгарытм дзеяння, каб сапраўды выконвалася патрабаванне закона, а тым жа ўзроўні медыцынскага забеспячэння месца пазбаўлення волі, якое існуе у грамадстве. За гэта алгарытм ці яго няма, ці ён не працуе. Вось пра гэта мы можам казаць і павінны казаць.